Венесуэла обышла Беларусь. У чым? У Беларусі два віда законаў, асобна для Лукашэнкі і асобна для тых, хто не з ім. За беларускіх дзяцей усе вырашылі: піянер, БРСМовец, чалец Белай Русі. Іншага не мусіць быць нават у думках. Хлопцы выйшлі прагуляцца і трапілі ў дрыгву, ледзь выбраліся, але з дапамогаю МНС. Добрый день, на календарі 15 сакавіка, самая сярэдзіна першага веснавога месяцу. Навіны, якія сабралі для вас разнастайныя. Распачнем з таго, што ў Венесуэлу амбасада Злучаных Штатаў Амерыкі вяртаецца раней, чым у Беларусь. Амерыканскі сцяг быў зноў узняты на флагштоку будынку ў Каракасе 14 сакавіка. Роўна праз 7 гадоў, як быў адтуль прыбраны. Цырымонія расцэненая як сімвалічнае сведчанне зменаў у стасунках паміж дзвюма краінамі і аднаўлення дыпламатычных кантактаў. Бо будынак на рамонце і дата цэласнага вяртання дыпламатычнага корпусу пакуль не названая. На тле палітычнага крызісу і непрадказальнага развіцця падзеяў 12 сакавіка 2019 году дзяржсакратар Злучаных Штатаў Майк Помпео заявіў, што амерыканцы вывезуць увесь персанал амбасады ў Каракасе. Бо працаваць далей немагчыма. Якая менавіта праца дыппрадстаўніцтва США ў Венесуэле стварыла тады перашкоды для знешняй палітыкі Вашынгтона, Помпео не ўдакладняў. Аднак канкрэтна вядома, што адміністрацыя 45-го прэзідэнта США Дональда Трампа не прызнала легітымнасць прэзідэнта Венесуэлы Нікаласа Мадура і назвала лідара апазіцыі Хуана Гуайду часовым кіраўніком краіны. Падчас гэтых падзеяў амбасада США ў Каракасе прыпыніла сваю працу, а амерыканскі дыпламатычны персанал пакінуў краіну цалкам. Дыпламатычнае прадстаўніцтва США ў Венесуэле зачынілася на 3 гады раней, чым у нашай краіне. Тут Дзярждэп назваў ужо канкрэтныя прычыны. Яны адрозніваліся ад венесуэльскіх. Такія крокі былі прынятыя з-за праблемаў з бяспекаю, што ўзніклі пасля несправакаванага і неапраўданага нападу расійскіх узброеных сілаў на Украіну. Яшчэ напрыканцы першага месяца 2022 года Вашынгтон паабяцаў Менску санкцыі, калі тэрыторыю Беларусі будуць выкарыстоўваць для атакі на суседнюю дзяржаву. У пачатку лютага таго ж году Дзярждэп распарадзіўся вывесці з Беларусі сем'і дыпламатаў, а грамадзянам ЗША рэкамендаваў не прыязджаць у краіну з-за патэнцыйнай эскалацыі ў рэгіёне. Лукашенко рэгулярна апраўдваецца, што беларускія вайскоўцы ў вайне не бяруць аніякага ўдзелу і што санкцыі з-за гэтага незаконныя. Якія прычыны сталіся зараз падставою для размоваў аб аднаўленні працы амбасады США, незразумела. Беларусь працягвае падтрымліваць Расію ў абсалютна бязглуздай агрэсіі, а напружанасць у рэгіёне, ды нават і ў самой Беларусі не спадае, а толькі павялічваецца. Непрадказальнасць падзеяў Менск сам агучвае ледзьве не штодня. Невядома таксама, у якім стане зараз будынак, што займалі амерыканцы. Але ён, прынамсі, стаіць на той жа вуліцы Старавіленскай у беларускай сталіцы. Нягледзячы на быццам бы паляпшэнне адносінаў ЗША і Беларусі, вяртанне амбасады было пакуль толькі прадметам размоваў. Ні тэрмінаў, ні ўмоваў не названа. І для беларусаў па-ранейшаму існуюць строгія абмежаванні на візу ў ЗША. Ад 6 верасня 2025 года дзейнічаюць правілы неэміграцыйных візаў у Штаты, але інтэрв'ю суразмову грамадзяне Рэспублікі Беларусь мусяць праходзіць толькі ў Варшаве альбо ў Вільні, хаця раней прадстаўнікам нашай краіны гэта можна было зрабіць у любой амбасадзе ЗША ў свеце. Для эміграцыйных візаў, уключаючы дыверсіфікацыю латарэю, сітуацыя амаль такая ж. Суразмоўе магчымыя толькі ў Варшаве альбо ў краіне, дзе ў заяўніка ёсць рэзідэнцтва. Атрымліваецца парадокс. Санкцыі з Белавіа знялі і вярнулі магчымасць лятаць у ЗША, няхай тэарэтычную, але візавы працэс стаў складанейшым. Жудасна шкада беларускіх дзетак, ім і так не даюць прадыху. Нялёгкая ганяе іх то на хакей, то на прыбіранне тэрыторыі каля помнікаў, альбо на ганаровыя караулы, то на ачышчэнне школьных двароў, а то і проста гвалтоўна вешаюць на іх факт прыналежнасці да жэстачайшай дзяржаўнай ідэалогіі. Гальштук чырвона-зялёнага піянера. Чарговым абухом стаў дзень Канстытуцыі. Малых збіралі чыноўнікі і, уручаючы пашпарты, нахвальвалі беларускую дзяржаву як найлепшае месца на зямлі. Сегодня мы можем свободно рассуждать, что вот выборы в 1994 году, выборы нашего президента Александра Ивановича Луженя дал вот новый путь и новую дорогу, в которой мы сегодня живем. И мы сегодня видим, что наше государство процветает. Што гэтае 14-гадовае дзіця можа разумець у сапраўдным эканамічным стане Беларусі, але вертыкальшчыкі замбуюць настойліва. Беларускім дзеткам ужо зараз малююць іх будучыню. Піянер, БРСМовец, чалец Белай Русі. Гэта такая арганізацыя ў Беларусі накшталт камуністычнай партыі Савецкага Саюза. І калі ў КПСС не заганялі, а збіралі самых годных ці тых, каму гэта трэба дзеля кар'еры, то ў БРСМ, а затым у Белую Русь валакуць гвалтоўна. Крок улево, крок управо, дорожей собеж и батькам. Сегодня в рамках областного мероприятия
по преемственности вступления в общественное объединение 40 молодых ребят. Это и дети, которые будут вступать в октябрята, это и пионеры, это и молодежь из числа БРСМ, и в том числе ребята будут вступать в Белую Русь, в общественное объединение. Происходит становление молодых людей, и вот как раз-таки наша преемственность сегодняшняя, да, подобные мероприятия проходят также, конечно же, во всех регионах нашей области и по всей стране. Это такая консолидированная акция 3 общественных объединений, которая призвана мобилизировать нашу молодежь от ребенка до взрослого молодого гражданина Республики Беларусь. Паглядзіце, што зрабілі з гэтых дзетак ідэолагі. Малых трэба тэрмінова ратаваць. Хочешь двигаться дальше, менять страну к лучшему? Прими участие в обсуждении проекта изменений и дополнений Конституции Республики Беларусь. Таким чынам, сёння ў Беларусі адзначаецца Дзень Канстытуцыі. Яна была прынятая ў 1994 годзе, але перапісаная 3 разы ўжо не ўяўляе сабою зыходнага пасылу. Апошні рэферэндум зляпілі крыху больш за 4 гады таму, у лютым 2022 года. Улада задаволілася напоўніцу і цяпер можа судзіць людзей, прыкрываючыся законам, які да агульнапрынятых у свеце законаў не ў дыктатарскіх краінах абсалютна не мае дачынення. У віншаванні беларускаму народу Лукашенко перш за ўсё пахваліў сябе, адзначыўшы, што Беларусь, дзякуючы дасягненням апошніх 10годдзяў, стала моцнай, паспяховай, скіраванай у будучыню. На гэтым ягоныя хлусня і двудушнасць не прыпыніліся. Адзінаю крыніцаю дзяржаўнай улады паводле афіцыйнага віншавання з'яўляецца не сам Лукашенко, не ягоная адміністрацыя, не вертыкаль, не сілавыя органы, а менавіта народ, які быццам бы уласна вырашае, як яму дзейнічаць. Дзякуючы Канстытуцыі забяспечваецца паводле дыктатара прававая абароненасць кожнага чалавека, гаворыцца ў тэксце, які напісаны, што называецца, на аматара. Нагадаю, што ў турмах працягваюць катаваць больш за 1000 палітзняволеных, але ў тэрміналогіі такой дзяржавы, як Лукашэнкаўская Беларусь, не існуе палітычных артыкулаў, лічыць кіраўнік. Обсуждаем наши двусторонние отношения, начиная от восстановления нормальной работы посольства до освобождения так называемых политзаключенных. Будем термины их использовать, хотя у нас таких статей нет. І абраза яго асабіста, чыноўнікаў, міліцыянтаў, прапагандыстаў, прага да аднаўлення нацыянальных сімвалаў, умацавання ва ўжытку роднай мовы і культуры лічыцца экстрэмізмам. Дык ці можна гэтыя артыкулы называць непалітычнымі? Лукашенко можа. Прагаворваючы перад прапагандыстамі свае думкі пра закон, дыктатар дапусціў ганебную супярэчнасць, калі адзначыў, што судзіць будзе па законах, але сам прытрымлівацца іх не збіраецца, калі зноў дзёўбне смажаны певень. И я им и здесь говорю, если кто-то попробует повторить 2020 год, а там мы все с вами хлебнули в 2020 году, реакция будет жесточайшая. Скажу больше, не глядя ни на какие законы и законодательства, я буду на это жесточайше реагировать. Они же, вот есть, чтобы вы к ним претензий не имели и, не дай бог, снова не посадили. Я говорю, посадим. Как только букву закона приступили, как ко всем. Закон для всех един. Нарушил закон – иди. Ці для ўсіх закон адзін, альбо ёсць тыя, ці той, хто можа яго выконваць, а можа і не прытрымлівацца. Вось такая яна Канстытуцыя Беларусі, і такі ён ейны гарант. Гомельскі абласны суд прызначыў пакаранне педагогу 47гадовай Ганне Прымачовай. Прад'явілі адразу некалькі артыкулаў, удзел у экстрэмісцкім фармаванні, абраза Лукашэнкі і абраза прадстаўніка ўлады. Жанчына працавала намесніцай дырэктара па выхаваўчай рабоце ў рэчыцкім ваенна-патрыятычным клубе «Золак». Наконец 2024 года Ганна была педагогам-арганізатарам у сярэдняй школе нумар 66 Гомля. Пацярпелай ад беларускіх законаў прысудзілі хатнюю хімію. У 30 кіламетрах ад Гомля упаў невядомы беспілотнік наўпрост на трасу ці каля дарогі. Наступствы такія. Сілавікі заблакавалі ўчастак праезнай часткі Гомель-Новазыбкаў, пасля чаго стварыліся вялікія коркі, а праца аўтазаправачнай станцыі на гэтым адцінку была прыпыненая. Каля 15:30 і 16 гадзінаў жыхары гораду Добруш чулі гукі, падобныя на выбухі. Папярэдне выданню «Флагшток» стала вядома, што сапёры вывезлі дрон з дарогі ў бяспечныя месцы, там яго знішчылі. Тып дрону і ягоную прыналежнасць не называюць.
Дзеці захраслі ў брудзе на вуліцы акадэміка Яўфімія Карскага ў Менску. Два хлопчыкі прабраліся на тэрыторыю будаўнічага аб'екту і праваліліся ў жыжу вадкага грунту. Мінак выклікаў адмыслоўцаў, Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Вартавальнікі пры дапамозе падручных сродкаў і прафесійнай вяроўкі выцягнулі дзяцей, перадаўшы іх у рукі бацькоў. Падлеткі надта не пацярпелі.